Паданні старога горада. Даўным-даўно гэта было, што нават дзяды нашых дзядоў чулі гэту гісторыю ад сваіх прадзедаў як даўніну даўнюю, даўно бытую. Пакахаў Бог ветра Няміза простую дзяўчыну, што жыла тады яшчэ ў зусім невялічкім мястэчку пад назвай Менск. Была яна дзеўка спрытная ды прыгожая, звалі яе Алюся. За што не возьмецца, ўсё атрымліваецца. Хто на яе зірне, закахаецца ў вочы яе гарэзлівыя, усмешку добрую ды ў касу светлую. Любіла яна з дзяцінства гуляць, хто каго пераглядзіць. І так доўга магла не міргаць, што вытрымлівала за разоў 5, а то і 10 супраціўнікаў. Ніхто не мог яе пераглядзець. Яшчэ тады шмат хто заўважыў, што падчас гульні побач з Алюсей аніводнага руху паветра, а вось яе супраціўнікаў вецер так і казыча. За тое, што яна магла доўга не міргаць, ну, пачалі яе дразніць Нямізіна Нямірга, вось і прыляпілася мянушка. Нямірга, якая з цягам часу ператварылася ў Няміга. Гэта адбылося можа з таго, што ні аднаго імгнення, ні міга не сядзелася Алюсі, заўсёды знаходзіла сабе працу. Працу яна сабе знаходзіла лёгка, а вось хлопца добрага ніяк. І не з таго, што хлопцы на яе не глядзелі, чаго там казаць, амаль усё мужчынскае насельніцтва заляцелася да яе, а ёй ніхто з іх не быў даспадобы. Як ужо казаў раней, працавіта яна была і быццам нехта нябачны ёй заўсёды дапамагаў. І калі Алюся Няміга трохі стоміцца, прысядзе, невядома адкуль з'явіцца пёрыш і кладзецца ёй на далонь. Ну, наўрад ці хто не ведае, што калі бог Няміза стоміцца гуляць з ветрамі, ён ператвараецца ў пёрыш. Пагуляе Алюся з тым пёрышам, і раптам узнімецца ветер. І знікне пёрыш, быццам і ніколі не было. Дзяўчына лёгка ўстае і аніякай стомай, як не было. І зноў за працу. А калі было спякотна, на дварэ раптам з'яўляецца прахалодны ветрак, быццам бог Няміза лёгенька кранаецца яе лба сваім крылом. Праязджаў там неяк сын суседняга князя. Ну, быццам бы з пасольствам ехаў, а на самой справе глядзеў, як лягчэй захапіць землі тутэйшыя. Упадабаў ён Алюсю Нямігу, сватоў заслаў. Але ж адмовіла сватам Няміга. Тады ён прыехаў сам. Абяцаў вялікія багацце, ды ўсё хваліўся, што лютва ў яго добрая, і хутка ён усе землі навакольныя возьме ў палон. Урэшце рэшт не вытрымаў і пачаў крычаць, што калі сама за яго не пойдзе, ён возьме яе сілай і мястэчка яе парабуе і спаліць. Усё роўна адмовіла яму Няміга. І прыйшоў ён да Менска з вялікай лютвой. Не было ў той час у мястэчку сваёй лютвы, бо была яна ў пагоне. Сталі ўсе меншукі прасіць, каб Няміга пайшла да князя і прасіла літасці, бо няма ж каму абараніць іх. Згадзілася Няміга, хоць і ведала, на што ідзе, але ж быццам бы і сама вінаватая ў тым, што здарылася. Апранулася ва ўсё белае і рушыла да князя злыдня. Прыйшла, а ён смяецца ёй у твар. Ну што, кажа, сама прыйшла, але ж спазнілася, і ты маёй будзеш, і Менск я спалю. будзе гэтага, — сказала дзяўчына і ператварылася ў белую арліцу, выдзябла ў князя вочы і паляцела ў неба. Лучнікі спрабавалі забіць арліцу, але ім перашкаджаў ветер. Толькі некалькі пёрышаў паляцела ўніз на зямлю, і сталіся яны дрыгвой, якая добра бараніла амаль з усіх бакоў Менск. Арліца яшчэ раз праляцела над родным мястэчкам і, пераляцеўшы Свіслач, азірнулася. З яе вачэй пырснулі слёзы, а там, дзе яны ўпалі, утварылася рачулка. Арліца паляцела далей на крылах ветру. Людзі кажуць, у бок выраю. Хутка знікла ў небе чароўная птушка, і адразу ўзняўся вялікі ветер і пачаў раскідваць лютву князя Злыдня. Князь спрабаваў разам з лютвой збегчы, але патрапіў у дрыгву, што ўтварылася з пёрышаў белай арліцы. Так і знік ён у дрыгве назаўсёды. Нават імя ад яго не засталося. Ні белай арліцы, ні Нямігі больш ніхто не бачыў. Толькі час ад часу ўзнімаецца шалёны ветер над рачулкай. Гэта бог Няміза папярэджвае мінчукоў пра новыя напасці. Праўда, яго ўжо даўно ніхто не слухае. Можа, і дарма. Дарэчы, імя той рачулцы далі. Няміга. Сівая легенда. Паданні старога горада. Колькі кропель дажджу па вясне, не злічыць, не пабачыць у сне, як нідзе не знайсці мне сябе ў гэтым горадзе, ў гэтай гурбе, не знайсці мне сябе па вясне. Як Нямігу схавалі ў трубе, ў мурог пасялілі мяне у гэтым горадзе, быццам у турме. Кожны час я жыву ў журбе, як Няміга ў трубе, у журбе. Зноў нікога вакол, ні душы, нават промня ўдалечы. Я малюся, не саграшы, а ў адказ толькі чую: нічэй. Нават не ўдалечы, ты нічэй. Па Нямізе праз провязь, праз лёс я да вулачкі гэтай прарос і журбу па ёй веліч нанёс, усю стому склаўшы ў стос. На Нямізе мой лёс склаўся ў стос. Я самотныя берагі расцугуляю ад менскай тугі. Адыйдуць нябыт усе грахі, што трымалі волю ракі. За грахі у мурог берагі.